барацьбу за будучых навучэнцаў уступаюць сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. У Віцебскай вобласці каледжы і ліцэі сёлета плануюць набраць каля 8 тысяч чалавек. У раёне плаціны Віцебскай гідраэлектрастанцыі на 2 гады ўвялі забарону на аматарскую лоўлю рыбы. Віцебская выставачная зала «Духаўскі круглік» адзначыла 10 гадоў з дня адкрыцця, а сваю гісторыю будынак адлічвае яшчэ з 1385-го. Такім будзе сённяшні выпуск. Гэта навіны Віцебскай вобласці. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. У барацьбу за будучых навучэнцаў сёння уступаюць сярэднія спецыяльныя навучальныя установы. Тут стартуе прыём дакументаў на бюджэт і працягнецца ён да 3 жніўня. На некаторыя спецыяльнасці прадугледжаныя ўнутраныя уступныя экзамены непасрэдна ў навучальных установах. Усяго ў Віцебскай вобласці прафесійна-тэхнічную і сярэднюю спецыяльную адукацыю можна атрымаць амаль у 3 дзесятках каледжаў і ліцэяў. Сёлета яны плануюць набраць на дзённую, завочную і вячэрнюю формы навучання каля 8 тысяч чалавек. Кантрольныя лічбы прыёмаў у параўнанні з мінулым годам зніжаныя як мінімум на 500 месцаў. Работаем над повышением качества подготовленных специалистов через оптимизацию. То есть там, где у нас учебные заведения были малокомплектные, небольшие, нам приходится сегодня их закрывать. В прошлом году было закрыт Борковический лицей в Верхнедвинском районе. В этом году будет закрыт Новолукомский лицей. И мы ведем работу по объединению учебных заведений, по укрупнению, чтобы в городке 2 колледжа у нас объединены в один. В Лепеле колледж и лицей с 1 января 2017 года стали функционировать как одно учебное заведение. Работа по оптимизации профессионально-технических учебных заведений позволяет нам экономить ресурсы, рационально их использовать, приобретать, укреплять материально-техническую базу, развивать новые специальности. Сёлета ва ўстановах сярэдняй спецыяльнай і прафесійна-тэхнічнай адукацыі Віцебскай вобласці адкрытыя больш за 10 новых спецыяльнасцяў. Арыентаваныя яны на новыя вытворчасці і на патрэбы эканомікі рэгіёну. Віцебскі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт завяршыў прыём дакументаў на бюджэтныя месцы конкурсам на ўсе спецыяльнасці без выключэння. Дадатковага набору не будзе. Такія вынікі агучылі сёння ў прыёмнай камісіі вышэйшай навучальнай установы. Сёлета на бюджэтную форму навучання тут залічаць 270 чалавек, а заяў ад абітурыентаў паступіла 380. Найбольшай папулярнасцю карысталіся эканамічныя спецыяльнасці, а таксама інфармацыйныя сістэмы і тэхналогіі. Самы высокі прахадны бал у Віцебскім тэхналагічным сёлета зафіксаваны на спецыяльнасць фінансы і крэдыт. Усяго ў ВДТУ набор вядзецца на 22 спецыяльнасці, сярод якіх 3 новыя і вельмі перспектыўныя. В этом году открыты в университете 3 новых специальности. Это производство изделий на основе трехмерных технологий, это компьютерная мехатроника, это техническая эксплуатация энергооборудования предприятий. Надо отметить отдельно, что в нынешнем году на специальность конструирования технологий изделий, швейных изделий было подано в 5 раз больше заявлений, чем мест. Причем на 16 бюджетных мест было подано 22 диплома с отличием и 1 абітурыент з серебряной медалью. Зараз у вышэйшых навучальных установах працягваецца прыём дакументаў на пазабюджэтную форму навучання. Гэты этап уступнай кампаніі завершыцца ў пачатку жніўня. У вобласці прайшоў адзіны дзень інфармавання. У Віцебску супрацоўнікі міліцыі сустрэліся са спецыялістамі галоўнага ўправлення ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Віцебскага аблвыканкама. Асноўнай тэмай стала рэалізацыя праграмы сацыяльна-эканамічнага развіцця краіны на 2016-2020 гады. Асобна разглядалі пытанне павелічэння ўплыву на грамадства інфармацыйна-камунікацыйных тэхналогій і рэалізацыю праграмы «Культура Беларуси». Мы встречаемся традиционно. Проходят во всех трудовых коллективах встречи представителей органов власти с трудовыми коллективами, где кроме тематики обозначенной обсуждаются и проблемы, которые сегодня волнуют людей. Мы ответим на вопросы и встретимся с коллективом работников управления внутренних дел. Особливо акцент був зроблений на виниках года культури,
і падсумавалі тыя дасягненні, якія здзейснены ў дадзенай сферы на працягу апошняга года, што мы маем на цяперашні час. Звярнулі ўвагу на найбольш знакавыя культурныя мерапрыемствы, звярнулі ўвагу на развіццё музейнай сферы, бібліятэчнай сферы, на захаванне гісторыка-культурнай каштоўнасці, тым больш, што непасрэдна самі супрацоўнікі міліцыі актыўна задзейнічаны ў захаванні археалагічнай спадчыны. Акрамя таго, абмяркоўвалі сусветныя тэндэнцыі развіцця сацыякультурнай сферы, фарміравання агульнага культурнага фонду. Працягваем выпуск. У раёне Плаціны Віцебскай гідраэлектрастанцыі на 2 гады ўвялі забарону на аматарскую лоўлю рыбы. Звязана гэта з тым, што падчас нерасту і міграцыі тут збіраецца яе вялікая колькасць, а рыбаловы, карыстаючыся такой сітуацыяй, выцягвалі з вады трафеі ледзь не ў прамысловых маштабах. Тэму працягне Віктор Праліч. Гэта другая па ліку забарона на лоўлю рыбы ў раёне Віцебскай ГЭС. Папярэдняя дзейнічала з 2015 і па красавік бягучага года. За гэты час інспекцыя аховы жывёльнага і расліннага свету выявіла дзясяткі фактаў незаконнай лоўлі. Браканьеры трапляліся з трафеямі ляшча, шчупака і нават сама. Урон для прыроды каласальны, таму вырашылі абмежаванне працягнуць. Забарона на лоўлю рыбы дзейнічае на адрэзку 800 метраў. Пачынаецца над гідраэлектрастанцыяй і заканчваецца прыкладна на гэтым месцы. Адметна, што тут галоўнае не перайсці мяжу. Для прыкладу, вось тут рыбу лавіць яшчэ нельга, а праз пару кроку закідваць воду ўжо дазволена. Менавіта тут рака Лужаснянка сустракаецца з заходняй звіной і служыць міграцыйным шляхам. З гэтага амаль кіламетровага прамежку воднай артэрыі інспектары не будуць спускаць вачэй. Рыба концентрируется перед плотиной, отдыхает перед нерестом. Ее концентрация приличная, этим пользуются рыболовы-любители. Ловят как и на разрешенные орудия рыболовства, и на запрещенные. Такой способ, как багрение, очень практикуется. Забарона аматарскай лоўлі будзе дзейнічаць да 9 красавіка 2019 года. За парушэнне закона прадугледжана як адміністрацыйная, так і крымінальная адказнасць. Сума штрафу ад 20 до 50 базавых велічынь плюс кошт рыбы падлічыць, безумоўна, і нанесены ўрон прыродзе. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. У Оршы пажарам пашкоджаныя 12 павільёнаў на гандлёвым рынку. Надзвычайная сітуацыя адбылася ў другой палове дня, калі гандаль быў скончаны. На шчасце, пацярпелых няма. Прыбыўшыя на месца здарэння супрацоўнікі МНС выявілі гарэнне на плошчы 48 квадратных метраў. У выніку пажару ў 12 павільёнах пашкоджаны дах, унутраная абшыўка, гандлёвае абсталяванне і маёмасць. Па папярэдніх дадзеных прычынай узгарання сталі зварачныя работы, якія праводзіліся ў адным з павільёнаў. Незвычайны выпадак адбыўся ў аграгарадку Ілюшына. Тут дапамога супрацоўнікам МНС спатрэбілася жывёле. Конь, які пасвіўся на лузе, праваліўся ў вялікую яму. Сам выбрацца не змог. Жывёла апынулася ў палоне. Гаспадар сваімі сіламі не справіўся і выклікаў ратаўнікоў. З дапамогай спецтэхнікі конь быў вызвалены. Жывёла не пацярпела і адчувае сябе добра. Віцебская выставачная зала «Духаўскі круглік» адзначыла 10 гадоў. Праўда, сваю гісторыю будынак пачаў яшчэ ў 1385. Каменная вежа была часткай пабудоў ніжняга замка старажытнага Віцебска. А роўна праз 600 гадоў у 1984 яе аснова была знойдзена археолагамі. Карпатлівая работа дазволіла аднавіць артефакт. На яго месцы ўзвялі будынак, старажытны манер якога выдатна ўпісаўся ў сучасную панараму Віцебска. Журналіст Аркадь Шульман з гонарам дэманструе новае выданне, каталог пад назвай «Духаўскі круглік» ад князя Альгерда да славянскага базару ў Віцебску. Гэта даведнік па выставачнай зале, яго фотахроніка і летапіс адначасова. Этот каталог конечно же, от князя Альгерда. Но, скажем так, от тех людей, кто делали этот Духовской круглик. И я хочу назвать те имена, если я кого-то забуду, я прошу мне напомнить еще раз об этом. Творческую группу возглавлял Родион Михайлович Бас. Работала концепция, была Ольги Садниковой и Александра Вышки, художественная концепция. Научным руководителем проекта был Борис Ляденко, который перед вами. Руслан Ляденко был архитектором этого, на мой взгляд, очень удачного проекта.
Экспазіцыя ў духаўскім кругліку пачала працаваць у 2007-м, была прысвечана 15-годдзю славянскага базару. Сёння гэта маштабная выставачная зала, якая падзелена на некалькі экспазіцый. На першым паверсе захаваны падмурак каменнай вежы 14 стагоддзя, вышэй на паверх сярэднявечны Віцебск, а таксама фотаздымкі горада пачатку 19-20 стагоддзя. А два апошнія паверхі прысвечаны міжнароднаму форму мастацтва ў славянскі базар. Гэта адзіны ў краіне музей, прысвечаны фестывалю. Пад яго купалам размясцілася аглядальная пляцоўка. У гараджан і турыстаў Віцебска гэта папулярная кропка ў экскурсійным маршруце. Сотрудники нашего выставочного зала стараются достойно представить экспозицию фестиваля, истории города в том числе. И получается, мы популяризируем историю города и нашего фестиваля. И после того, как наши экскурсоводы, которые обладают огромным количеством информации и старательно подходят к этой теме, у многих, даже тех, которые не побывали на фестивале, как правило, возникает желание приехать и окунуться в атмосферу фестиваля. Цікава, што сучасны круглік атрымаў сваю назву яшчэ ў старажытнасці. Васьмівугольныя грані здалёк нагадвалі форму круга, а слова «духаўскі» захавалася ад назвы свята-духаўской царквы, пабудаванай Альгердам. Тады будынак выконваў абараняльную функцыю, а сёння тут свае погляды ў дыскусіі са слухачамі абараняе творчая эліта горада. Віктор Праліч і Кірыл Кайсберг. Навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Я з вами развітваюся. Далей паведамленне сіноптыкаў, бісквітныя пірожныя Snow Max і рулеты Маміта, салодкія партнёры прагнозу надвор'я. Бисквитный рулет Мамита и пирожные Snow Max с различными начинками понравятся и взрослым, и детям. Попробуйте, и пусть ваши будни наполнятся новым вкусом. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе пераменная воблачнасць, пераважна без ападкаў. Толькі ноччу па паўночным усходзе невялікія кароткачасовыя дажджы. Вецер ноччу няўстойлівы, слабы, днём паўночна-ўсходні 4,9 метраў у секунду. Тэмпература паветра ноччу +8, 13, і днём ад 21 до 26 градусаў цяпла. У Віцебску днём без ападкаў, тэмпература паветра ўначы +10, 12, днём 21, 23, вышэй за 0.